Усіх вітаю! З вами Олесь Пазняк і ви глядзіце чарговы беларускі крок. Я знаходжуся ў Грузіі у курортным мястэчку пад назвай Анаклія. Але у гэтым месцы зусім няма людзей. Чаму? Аб усім па парадку. Я вельмі люблю Грузію, і ў мяне ўжо было два адмысловых крокі. Адзін пра Батумі, другі інтэрв'ю з беларусамі, якія жывуць у гэтым горадзе. Гэтым разам я вырашыў наведаць іншыя мясцовасці і паказаць штосьці другое. І першае маё падарожжа было сюды, у Анаклію. Калі гаварыць пра Грузію, то ў першую чаргу хочацца сказаць пра добрую прыроду, цікавых людзей, смачную ежу. І, вядома ж, Грузія вядома сваімі курортамі. Сюды за савецкім часам ехаў увесь Савецкі Саюз. На сённяшні дзень тут шмат турыстаў з іншых краін свету, з усяго нашага зямнога шару. Тут шмат людзей з Еўропы, з Індыі, з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Прыязджаюць нават са Злучаных Штатаў Амерыкі. Грузія вабіць людзей сваім вайбам, сваёй такой неадназначнасцю і каларытам. За маёй спіной зараз знаходіцца аджарскі горад Батумі, марскі, вельмі гарачы, вільготны горад. Горад, які імкліва развіваецца, там шмат будоўляў, шмат кранаў, інвестыцый. Вось, людзі прыязджаюць і укладаюцца ў гэты горад. Я не ведаю, што з ім будзе праз 10 альбо 20 год, што гэта будзе за такое, але калі параўнаць Батумі з тымі здымкамі, якія былі зроблены гадоў 20 таму, то гэта неба і зямля. На сённяшні дзень Батумі гэта сучасны, такі заходні мегаполіс. У некаторых яго лакацыях. Канешне, вельмі прыгожы стары горад, і ёсць вельмі непрыгожыя месцы. Але я думаю, што кіраўніцтва Аджары, Грузіі і канкрэтна Батумі будуць вырашаць гэтае пытанне. Аднак, пры ўсёй сваёй прыгажосці, пры ўсёй сваёй такой прыроднай разнастайнасці ў Грузіі ёсць адно месца, пра якое я хочу распавесці, якое так і засталося марай. Марай аднаго чалавека, якога завуць Михаил Саакашвілі. Гэта былы прэзідэнт Рэспублікі Грузіі. І горад, які будаваўся пры Саакашвілі, ён так і застаўся мёртвым горадам. Ён не стаў Батумі альбо канкурэнтам Батумі. Ён застаўся мёртвым горадам, у якім пражывае больш за 1000 чалавек, такой вёсачкай застаўся. Аднак планы на гэты горад былі грандыёзныя. І ў сённяшнім кроку я хочу распавесці менавіта пра іншую Грузію. Пасля страты кантролю над Абхазіяй Грузія наогул засталася без курортаў. З пункту гледжання сферы паслуг і турыстычнай інфраструктуры Батумі быў развіты слаба. Яго пераарыентацыя на турызм па вялікаму рахунку адбылася толькі пры прэзідэнце Михаіле Саакашвілі. У процівагу Батумі Саакашвілі са ўласцівай яму энергічнасцю пачаў развіваць іншы курорт – Анаклія, у непасрэднай блізкасці ад мяжы з Абхазіяй. У гэтым і была ідэя зрабіць такі горад-казку, каб абхазы, убачыўшы яго, самі папрасіліся назад у Грузію. Анаклію пачалі будаваць і як курорт, і як порт. Ёй заняліся добрыя архітэктары, знайшліся нават інвестары. Па інтэрнэце папаўзлі карцінкі з хмарачосамі і прыехалі першыя турысты. Але Анаклія як праект была згорнутая літаральна праз месяц пасля сыходу Саакашвілі з улады, застаўшыся зданню з некалькімі вычварнымі будынкамі на ўзбярэжжы. У 2011 годзе пры папярэднім урадзе планавалася надаць Анакліі статус горада.
У 2012 годзе было абвешчана, што на тэрыторыі, прылеглай да Анакліі, будзе пабудаваны новы партовы горад Лазіка. Гэты горад мусіў стаць другім па велічыні ў Грузіі з паўмільённым насельніцтвам да 2024 года. Пачалося ўзвядзенне некалькіх будынкаў, але праект быў спынены ў 2012 годзе, калі партыя Міхаіла Саакашвілі прайграла выбары. З таго часу ў Грузіі кіруе грузінская мара, партыя мільярдэра Іванішвілі, якая не адчувае вялікіх сімпатый да праектаў, распачатых Саакашвілі. Анаклія задумваўся як горад на 500 тысяч чалавек, горад-сад, горад-казка, горад-мара, які прывабліваў бы людзей з усяго свету. Людзей, якія бы прыязджалі сюды і прывозілі б свае грошы, інвестыцыі, тэхналогіі і розныя распрацоўкі. Аднак на сённяшні дзень у Анакліі жыве каля 1300 чалавек, пераважна гэта мясцовыя людзі, якія займаюцца сельскай гаспадаркай, вырошчваюць кароў, парсючкоў. Тут няма ніякіх тэхналогій, нічога асаблівага. Пару гатэльчыкаў, якія я зараз бачу, яны не працуюць. І мясцовыя людзі кажуць абсалютна розныя. Хтосьці кажа, што летам на пару месяцаў яны адчыняюцца, а хтосьці кажа, што яны не працуюць ніколі. З чым я і пагаджуся, бо нічога тут не нагадвае аб якім-то жыцці альбо аб адпачынку, каб сюды прыязджалі людзі. Яшчэ ў савецкі час Анаклія была вызначана як месца першага ў СССР глыбакаводнага порта, здольнага прымаць гіганцкія кантэйнеравозы. Але СССР не валодаў такімі тэхналогіямі пабудовы. На сённяшні дзень у Грузіі існуюць два порты на Чорным моры. Адзін у Поце і другі ў Батумі. Аднак з-за недастатковай глыбіні ў гэтыя парты могуць заходзіць не ўсе тыпы судоў. Таму яны не могуць канкураваць ні з турэцкімі, ні з расійскімі чарнаморскімі партамі. Калі б быў пабудаваны порт у Анакліі, карціна рэзка змянілася. У праекце гаворыцца, што порт зможа прымаць суда, якія змяшчаюць да 10 тысячаў кантэйнераў. Для параўнання, порт у Поце можа прымаць суда умяшчальнасцю толькі 1500 кантэйнераў. Порт Анаклія значна павялічыў бы транзітны патэнцыял Грузіі, паколькі адкрыў бы новы шлях да транзіту грузаў паміж Цэнтральнай Азіяй і Еўропай. Па дадзеных статыстычнай службы Грузіі ў 2014 годзе у Анакліі пражывала 510 сем'яў, ці каля 1400 чалавек. Асноўная крыніца даходу для мясцовых жыхароў гэта турызм і сельская гаспадарка. Тутэйшыя людзі маюць шмат зямлі і пры спрыянню сонца вырошчваюць штогод добрыя ўраджаі сельгаспрадукцыі. Праўда, ёсць праблемы са збытам гэтай прадукцыі, але земля тут сапраўды урадлівая, як і па ўсёй Грузіі. Мост, на якім я стаю зараз, задумваўся не для машын, а для мінакоў. І гэты мост у народзе празваны мост з ніадкуль у нікуды. Тут не ходзяць людзі, тут нічога не адбываецца, проста гэтая пабудова, яна прыходзіць таксама да разбурэння. Дошкі прагніваюць, жалеза ржавее, і толькі канатныя тросы нагадваюць аб тым, што гэта унікальная пабудова, якая так і запрацавала, і не парадавала турыстаў, якія бы прыязджалі сюды на свой адпачынак. Я знаходжуся на самым версе кавярні вежы. Пабудова не была закончаная, яна спынілася ў 2011 годзе, хаця у 2020 тут быў пабудаваны ліфт. Не ведаю навошта. Ён не працаваў ніводнага дня, як не працавала ніводнага дня гэтая кавярня. Тут ёсць сляды людзей, ад семак, розныя пачкі ад чыпсаў і гэтак далей. Хтосьці прыязджае сюды, прыходзіць, каб паглядзець гэтую недапудаваную
конструкцию. Вежа-кавярня стаіць на мяжы вады і зямлі. Хвалі, што разб'юць аб бетонны фундамент, уздымаючы пырскі вады даволі высока. Вежа была пабудаваная яшчэ ў 2011 годзе па праекце расійскага архітэктара Александра Бабыкіна. Яна глядзіцца адзінока і ў той жа час велічна. Але што ў ёй ёсць? Каркас, які пачынае іржавець. Унутры ніякага аздаблення. Толькі монтажная пена звісае над галавой і драўляная падлога месцамі прагінаецца пад нагамі. Хаця задума была даволі цікавай. Яе верхняя частка нагадвае вялікае вока, там і планавалася быць сама кавярня. А ніжняя частка пад ёй таксама вока, толькі малое, павінна было быць кухняй, дзе б гатавалі і адкуль бы падавалі ежу і напоі наверх. З вежы добры выгляд на наваколле. Тут бачна новыя будоўлі, гатэлі, мост, бераг і мора. Аднак паўсюль пустата і адсутнасць людзей. Можа таму, што я быў тут вясной, а не летам, у час сезону. Вакол мяне яшчэ адна недапабудова. Гэта амфітэатр. Тут месцы, тут сцэна. І чымсьці нагадвае старажытна-грэцкія амфітэатры, бо тут таксама камяні, гуляе вецер і нагадвае штосьці аб грандыёзным, а гэтага грандыёзнага ўжо даўно няма. Бегаюць валацужныя сабакі і дзьмуе моцны вецер. Я знаходжуся на сцэне амфітэатра Анакліі. Акрамя мяне, 4 сабак, якія з'яўляюцца маімі гледачамі, і аператара нікога няма. Магу заспяваць, магу распавесці верш або расказаць гісторыю. А лепш хай гэта будзе блог пра Анаклію. Анаклія – гэта частка старажытнай калхіды. Людзі тут жылі здаўна, царствы мянялі царствы. І здаецца, што вось гэтая клумба за маёй спіной выглядае вельмі фантасмагарычна, як яйцо старажытнага дыназаўра. Магчыма, гэта яно і было, і проста зараз з яго квітнеюць розныя кветкі і дрэва. За маёй спіной яшчэ адна недапабудаваная канструкцыя. Яна будавалася на грошы аднаго тайландца. Ён уклаў у гэтую пабудову $1 мільён. Я не думаю, што тут бетона з цэментам на $1 мільён. Дзе дзеліся ягоныя грошы, я думаю, для яго таксама ёсць пытанні, бо ведаю гісторыю, што сюды у Анаклію прыязджаў ягоны сябар пару гадоў таму, каб падзівіцца на гэтую пабудову, што з ёй на сённяшні дзень. Вось $1 мільён перад вашымі вачыма. У свой час у Анаклію укладалі грошы бізнесмены з усяго свету. Іх было шмат з Азіі, асабліва з Кітаю, бо тут паўсюдна кітайскія іерогліфы. І пабудова, у якой я знаходжуся зараз, гэта кітайскі рэстаран, які не працаваў ні аднаго дня. Тут засталіся часткова сцены, але няма вокнаў, гуляе вецер, паўсюль смецце, бітае шкло. Рэстаран так і не змог запрацаваць. Кітайскі рэстаран, як і іншыя пабудовы, стаў сімвалам неажыццёўленай мары Міхаіла Саакашвілі. Шкада, што інвестыцыі і праекты так і засталіся нерэалізаванымі і па ўсёй верагоднасці раскрадзенымі. І вежа, кавярня, і амфітэатр, і мост з ніадкуль у нікуды, а таксама іншыя пабудовы, у тым ліку пару гатэляў на ўзбярэжжа, як быццам кадры з нейкага апакаліпсіса. А каб здымаць фільм жахаў, дык тут не патрабуецца нават спецыяльных дэкарацый. Тут іх хапае без дадатковых пабудоў. Ці працуюць гатэлі ў летні час, мясцовыя жыхары не здолелі адказаць. Але ў Анакліі яшчэ ідзе будоўля. Таму ўсё ж такі на гэты горад ёсць адпаведныя планы. І што тут будзе праз 10 год, я не ўяўляю. Пакуль што тут няма нічога асаблівага. Тут гуляе вецер, паўсюль горы смецця, шмат пылу, стаіць адзінока прышвартаваная яхта і часамі бегаюць зграі бяздомных сабак. Я ніколі не бачыў столькі жывёл, якія проста бегалі альбо хадзілі па вуліцы. Сабакі і каты – гэта ладна.
гэта норма. А вось каровы і парсючкі каля вёсак побач з Анакліяй, дзе я праязджаў на машыне, увогуле не мелі ніякіх пастухоў. Каровы тут падобныя на нейкіх аленяў, худаватыя, з даўгімі нагамі, а вось парсючкі гуляюць прама сярод праезжай часткі і запавольваюць аўтамабільны рух. Яны разам з каровамі ствараюць нейкі свой адмысловы вайб у гэтай мясцовасці. На шыях у парсючкоў нейкі адмысловы драўляны ашыйнік. У мяне адразу ўзнікла пытанне, а навошта гэтыя ашыйнікі? Мясцовыя людзі патлумачылі, што гэта абараняе іх ад таго, каб яны не залезлі ў які-небудзь плот і не засталіся там, і не пашкодзілі сваё цела. Парсюкоў вельмі шмат, але, як патлумачылі мне, кожны гаспадар ведае сваю жывёлу. Жывёла ходзіць свабодна і проста, і парсюкі, як і каровы, скубуць траву і самі сабе здабываюць харчаванне. Адмыслова іх тут ніхто не харчуе. Такое я ўбачыў упершыню і быў вельмі здзіўлены. Было дзіўна назіраць за жывёламі на самавыпасе. Але так, як патлумачылі мне, тут спакон вякоў, і гэта лічыцца тут таксама нормай. Адзінае, што ў такіх, як я, гэта выклікае здзіўленне і цікавасць. Я не мог проста праехаць міма, каб не засняць гэтае відовішча. Я знаходжуся на футбольным поле. Гэтае футбольнае поле знаходзіцца ў вёсцы непадалёк ад Анакліі. Што тут незвычайнага? Тут няма гульцоў, тут няма футбола, тут ёсць трава і футбольныя вароты. Футбольныя вароты не ведаю, ці прывабліваюць, але трава прываблівае хатніх жывёл. Таму за маёй спіной ёсць і парсючкі, ёсць і каровы, якія знаходзяцца на вольным выпасе. Гаспадары самай ранняй вясны выпускаюць іх сюды, на траўку, і яны пасуцца тут да восені. І толькі восенню іх заганяюць у хлявы. І так па ўсёй Грузіі. Цэлы дзень жывёла знаходзіцца на выпасе, а пад вечар кароўку падоюць, парсючка не доюць. Ён проста жыве тут, вось. І такія з'явы. Калі шчыра, я такое бачу ўпершыню ў жыцці. Такое ў Грузіі гэта штодзённасць. Пакідаючы Анаклію, у мяне засталіся змешаныя пачуцці. З аднаго боку я не заўважыў тут прызнакаў росквіту, як у старажытнай Лазікі. Тут нават можа агарнуць сум і дэпрэсія. Абстаноўка сапраўды не распалагае да пазітыву. Адсутнасць людзей і пустыя вуліцы таксама выклікаюць шмат пытанняў. З другога боку, тое, што сталася з праектам Саакашвілі, паказвае, што не ўсё ў нашых чалавечых руках. І часамі нашы планы могуць не ажыццяўляцца. Аднак добра, калі мы ўсе маем нейкія мары. І як казаў калісьці старажытны філосаф Сакрат, бедны чалавек не той, у якога няма ні гроша ў кішэні, а той, у якога няма мары. Відаць, гэта сапраўды так. Мне ж было цікава паблукаць тут, хаця я і не абышоў усе пабудовы, і гэта не было маёй мэтай паказаць усю Анаклію. Затое я зразумеў маштаб плануемага. Можа, Грузія яшчэ вернецца ў шчыльную да гэтага праекта, але пакуль Анаклія – гэта толькі вёска, дзе гуляе вецер па пустых абшарах. Акрамя ўсяго вышэй пералічанага, менавіта ў Анакліі размяшчаецца канцэртная пляцоўка, на якой рэгулярна ладзяцца маштабныя музычныя мерапрыемствы. Самым чаканым лічыцца фестываль «Джэм», прысвечаны электроннай музыцы. Праходзіць ён у канцы лета, у гэты час у горад прыязджае мноства гасцей і музыкальных фанатаў з розных частак свету. Моладзь вабіць сюды не толькі музыка, але і дзікасць гэтай мясцовасці. Ёсць у гэты час тут і пэўныя праблемы з наркотыкамі. Так у 2018 годзе падчас правядзення фестываля загінуў ад ужывання наркатычных сродкаў 20гадовы хлопец. Грузінскае кіраўніцтва змагаецца з гэтай з'явай, хаця каноплі ў Грузіі дазволеныя законам для асабістага ўжывання з 2018 года. Шаноўнае гаспадарства, дзякуй за тое, што даглядзелі гэты крок да канца, дзякуй за тое, што падпісаныя на гэты канал, дзякуй
за вашыя рэакцыі, падабаечкі і каментары. Мне гэта вельмі прыемна, і ўсё гэта дапамагае прасоўваць беларускі YouTube у сеціве. А я буду радаваць вас новымі крокамі. Да новых сустрэч, сябры. Жыве Беларусь, нават у Сакартвела, Грузіі.